Вітаю, гэта Пік Свабоды, з вами Дмітрий Гурневич. Мы падсумоўваем сёння галоўныя тэмы тыдня. У нашым выпуску мы паговорым пра знікненне ў Турцыі былога чыноўніка Анатоля Котова, паездку Александра Лукашэнкі ў Кітай, пра сітуацыю на межах Беларусі з Польшчай, таксама пра 1 верасня, калі дзеці вяртаюцца ў школы. І наша апошняя тэма — ініцыятыва Мальдзіс выкупіла вялікае мастацтва артылерыі Казіміра Семяновіча. Пераходзім да першай тэмы. 30 жніўня – міжнародны дзень ахвяраў гвалтоўнага знікнення. Калегі былога беларускага чыноўніка Анатоля Котова, які знік на мінулым тыдні ў Турцыі, лічаць, што хутчэй за ўсё гэта было акурат гвалтоўнае знікненне. Котаў прыбыў у аэрапорт Стамбула з Варшавы 21 жніўня пасля абеду і ў той жа дзень вылецеў у турэцкі горад Трабзон, недалёка ад мяжы з Грузіяй. Турэцкія СМІ пішуць, што краіну ён пакінуў праз марскі памежны пераход Трабзон рэйсам а 18:35 мясцовага часу. Праз 3 гадзіны сувязь з ім знікла. Калега Котова, выканаўчы дырэктар Беларускага фонду спартыўнай салідарнасці Александр Апейкін, сказаў пра тое, што менавіта гвалтоўнае знікненне разглядаецца калегамі як галоўны матыў. Давайте зараз паслухаем і пазней мы вернемся ў гэту студыю. Ну, ведаеце, просто каб дэпартаваць, это ж таки такая афіцыйная працэдура. Я недарэмна просто узгадаў гэтую фразу неафіцыйная, да, экстрадыцыя. То бок, каб экстрадаваць афіцыйна, гэта ўсё ж таки патрэбна там рабіць нейкія паперы, гэта ўсё ж таки патрэбна прадстаўляць адваката, і реально гэты працэс ён можа просто выклікаць увагу грамадскасці, і фактычна грамадскасць могла бы гэта зупыніць. Гэта першы момант. Другі момант, наколькі мы ведаем, з Турцыі афіцыйнай экстрадыцыі пакуль яшчэ не было ніводнага грамадзяніна Беларусі, з Турцыі афіцыйна не экстрадыравалі. Таму разглядаем версію такой неафіцыйнай экстрадыцыі. Гэта калі фактычна могла адбыцца нейкая такая незвычайная сітуацыя, у якой Анатоль фактычна мог быць затрыманы ці прымусова неяк вывезены з тэрыторыі Турцыі. Пакуль гэта адзіная такая версія, якая выглядае такой натуральнай. Таму што калі б гэта была нейкая добраахвотная там акцыя Анатоля, то таксама не мае сэнсу там ехаць там нейкім марскім шляхам там да Трабзона і ўсё такое. Гэта ўсё вельмі складана. Можна просто сесці на прамы як бы рэйс на Масквы ці да Мінска, у прынцыпе прыляцець. Это не такая праблема. Гэта быў Александр Апейкін з Беларускага фонду спартыўнай салідарнасці, а да нас ужо далучыўся Павел Усаў, палітолог. Прывітанне, Павел. Вітаю. Павел, вы маеце некую сваю версію, чаму так адбылося з Анатолем Котавым? Што гэта ўвогуле магло быць? Калі разважаць агульна па тым, што дзеецца вакол беларускай апазіцыі, то адна з тых версій, якая напрошваецца, першая, гэта, канешне, спецаперацыя беларускіх і расійскіх спецслужбаў для выкрадання Анатоля Котова, якая вялася на працягу, можа быць, некалькіх месяцаў, на працягу году, бо ведаем, што Котаў паехаў у Турцыю добраахвотна, што нейкія там ягоныя дзеянні таксама да самой мяжы у Трабзоне выглядалі таксама добраахвотныя. То бок падаецца, што чалавек паехаў туды на нейкую сустрэчу з пэўнымі гарантыямі бяспекі, і у выніку далейшых дзеянняў таго боку лукашэнкаўскіх спецслужбаў ці пры дапамозе расійскіх спецслужбаў ён быў нейтралізаваны і вывезены альбо ў Расію, альбо ў Беларусь. Гэта версія, якая напрошваецца агульна па ўсіх тых кавалках інфармацыі, якую мы маем. Якую каштоўнасць, вартасць меў Котаў для сістэмы, калі мы будзем сыходзіць з гэтага, бо, напрыклад, раней быў выкрадзены верамейчык, была зладжана цэлая спецаперацыя ў В'етнаме, хуліганскія нейкія там бойкі, пасля чаго ён быў арыштаваны і вывезены КДБ ў Менск. То бок была падрыхтаваная спецыяльная аперацыя, яго вялі, пасля чаго даставілі ў Менск, дзе быў нават зняты фільм, дзе ён распавядаў пра сітуацыю ў апазіцыі і ў палку Каліноўскім. І такія аперацыі для уладаў вельмі выгадныя з пункту гледжання ідэалогіі, з пункту гледжання таксама
паказа дэманстрацыі сваёй эфектыўнасці для тых, хто застаўся ў сістэме, для тых, хто сышоў з сістэме, што яны ўсё адсочваюць і што няма недатыкальных, што ў любым выпадку раней ці пазней той ці іншы чалавек, які уяўляе пагрозу інфармацыйную ці неінфармацыйную для сістэмы і з'яўляўся элементам сістэмы, ён будзе захоплены, ён будзе вывезены, ён будзе арыштаваны і непазбежна апынецца там, дзе можа апынуцца. Гэта такая даволі распаўсюджаная практыка з часоў Савецкага Саюзу, з часоў расійскага ФСБ, дзеянні за мяжой не толькі там выкрадання, але і ліквідацыя. Таму, вось судзячы па тых падзеяў, якія адбываліся і адбываюцца ў апазіцыі, скандалы і выкраданні і супраца з сістэмай, то тое, што адбылося з Котавым, можа ў першую версію укласціся. То бок мэтанакіраваная аперацыя менавіта дзеля таго, каб яго нейтралізаваць і вывесці, бо ён не быў шараговым чальцом сістэмы, ён уваходзіў у таксама не быў адміністрацыю. буйной рыбай, разумееце, ён выконваў функцыю некага чыноўніка адміністрацыі прэзідэнта, пазней, конечно, там намеснікам генеральнага дырэктара там нейкіх спартыўных арганізацый, але гэта, ну, вы разумееце, гэта нават не Павел Латушка, который прыйшоў у апазіцыю з даволі сціплай пасады, з дырэктара Купалаўскага. Ну так, атрымоўваецца, што Латушка ў параўнанні з узроўнем Котавым больш сціплы, бо ён сышоў у палітыку з пасады дырэктара Купалаўскага тэатра. А ўсё ж такі Котаў сышоў з пазіцыі там адміністрацыі прэзідэнта, не апошняй, і меў кантакты ўнутры адміністрацыі, меў інсайды. Ну, калі верыць тымі інфармацыямі, якія даходзяць сёння да нас, вёў даволі буйныя тэлеграм-каналы з інсайдамі з Беларусі, што магло раздражняць людзей сістэмы і самога Лукашенка. Гэта як толькі спроба патлумачыць дадзеную версію. І нават калі улады задзейснілі велізарныя рэсурсы, якія спрычыніліся да сур'ёзных наступстваў для Лукашенка і для Беларусі, пасадзілі самалёт Ryanair толькі дзеля таго, каб затрымаць Пратасевіча і Соф'ю, прабачце, Сапегу, так, бо яны мелі там нейкія інсайды, мелі кантакты, мелі доступ да чорнай кнігі Беларусі, то, канешне, такія людзі вагі Котава маюць пэўнае значэнне. І калі была магчымасць правесці адмысловую аперацыю, чаму не? Больш таго, Котаў нават сышоўшы знаў, усё ж такі меў, мне думаецца, кантакты не апошнія і ў палітычным асяроддзі Польшчы і, магчыма, іншых краінаў. І хіба, калі я не памыляюся, быў нават там прадстаўніком у міжнародным алімпійскім камітэце, хіба некалькі месяцаў назад яго туды дэлегавалі. То бок меў нейкія прыхаваныя кантакты, і вось гэтыя прыхаваныя кантакты маглі быць цікаўныя для і беларускіх спецслужбаў, лукашэнкаўскіх, і для расійскіх спецслужбаў. Ну, тым больш, што мы ведаем даволі складаную біяграфію Котава, сувязі з рознымі аспектамі дзейнасці спецслужбаў, маглі быць кантакты і тут, знаходзячыся у Польшчы са спецслужбамі іншых краінаў, і гэтыя кантакты таксама маглі быць для і расійскіх, і лукашэнкаўскіх спецслужб вельмі карыснымі. І таму, калі не атрымаць такі актыў, ну, калі ёсць магчымасць атрымаць гэты актыў, калі вялася аператыўная гульня, то чаму не? Ну і тым больш, калі гэта спраўдзіцца, калі гэта пацвердзіцца, што яго ўсё ж такі выкрылі у выніку пэўнай аперацыі, то выяўляеце сабе, які гэта будзе сігнал для ўсіх тых, хто сышоў з сістэмы, для тых, хто і спартоўцы, і былыя сілавікі, што фактычна няма нікога безабароннага. Ёсць іншая версія, якая таксама зараз цыркулюе ў пэўных СМІ, у пэўным асяроддзі, што ён быў двайным
скажем так, агентам а-ля Анжеліка Мельнікова і такім чынам вось яго з гульні вывелі. Ну гэта знову ўсё, што зараз мы з вами абмяркоўваем, гэта на ўзроўні спекуляцый, і без дадатковых інфармацый дакладных вельмі цяжка будзе канкрэтна аргументавана нешта сцвярджаць. Але той же самы кейс Мельнікавай паказвае, што лукашэнкаўскія спецслужбы могуць гуляць на розных узроўнях. Павел, перад тым, як задаць вам яшчэ апошняе пытанне ў гэтым блоку, я нагадаю нашым гледачам, што мы працуем у жывым эфіры, вы можете лайкаць гэтае відэа, туды яго бачыць як мага больш людзей, пішыце каментары ў чат, калі што для Павла, мы агучым гэтыя пытанні або нейкія заўвагі, прапановы. Павел, але як, на вашу думку, гэта паўплывае на дэмакратычны асяродак, который за мяжой зараз дзейнічае беларускі? Знову гэта залежыць ад таго, з чым мы маем дачыненне. Калі гэта будзе вынік гульні глыбокай спецслужбавай, што Котаў быў элементам гэтай гульні, ну то па сутнасці і так апазіцыйныя структуры знаходзяцца у даволі такім сур'ёзным крызісе ідэалагічным і палітычным, з прычыны таго, што ўвесь час адбываюцца нейкія кантакты, і, напрыклад, зараз яшчэ нават не закрыты кейс Мельнікавай, з'яўляюцца новыя укіды інфармацыі пра тыя ж самыя 15 000 для Ціханаўскай. Гэта ўсё будзе, канешне, дэскрэдытаваць апазіцыю перш за ўсё у вачах замежнікаў. Гэта трэба разумець, што давяраць апазіцыі вы не можаце, што гэта могуць быць рознага кшталту гульня, правакацыі, спецаперацыі спецслужбаў расійскіх ці лукашэнкаўскіх. Усё гэта будзе дэскрэдытаваць усю апазіцыю. Неважна, ці ёсць тыя, хто і будуць тыя, хто крытыкуюць Ціханаўскіх, ці з боку Ціханаўскіх. Проста давер да апазіцыі, да інфармацыі, да дзеячоў будзе нарастаць. Урэшце рэшт, да такога ўзроўню, што дзейнасць апазіцыі за мяжой будзе маргіналізавана. І супрадзейнічаць гэтаму, як мы бачым, апазіцыя ніяк не можа, і не толькі апазіцыя, але таксама і уласна лакальныя спецслужбы. Так што гэта будзе вельмі сур'ёзныя негатыўныя наступствы і ў сэнсе легалізацыі, у сэнсе падтрымкі, у сэнсе фінансавання, ўсё гэта накладаецца на корупцыйныя скандалы і гэтак далей. Калі ж гэта будзе, скажем, пацвердзіцца факт, што яго ўсё ж такі выкрылі, як гэта было з расейцамі і з савецкімі былымі дзеячамі, якіх забівалі ці выкрадалі, то гэта, канешне, таксама даволі моцна можа адбіцца на лёсах апазіцыі. Перш за ўсё, пашыраны страх, што фактычна людзі безабаронныя, і гэта таксама адбываецца на фоне пэўных дзеянняў ЗША, дэпартацыі расійскіх уцекачоў ці тых, хто прасіў прытулку ў ЗША, яны зараз выкідаюцца за межы і арыштоўваюцца. Тут ужо знову другое пытанне да эфектыўнасці спецслужб еўрапейскіх краінаў, якія, па сутнасці, ніяк не могуць супрадзейнічаць даволі эфектыўным, трэба сказаць, тады аперацыям лукашэнкаўскіх і расійскіх спецслужбаў. Увесь час паўтараю лукашэнкаўскіх і расійскіх, бо трэба разумець, як мне падаецца, сваіх уласных рэсурсаў для рэалізацыі такіх аперацый у Лукашенка хіба наўрад ці яны ёсць у наяўнасці, і мы бачым апошнім часам інтэграцыю ўсё больш паглыбленую паміж расійскімі і беларускімі лукашэнкаўскімі спецслужбамі. Таму я думаю, што тут без расійскага следу не адбылося, тым больш у Турцыі. Гэта таксама небяспечна у сэнсе таго, што мы адзначаем страту суверэнітэта, калі расейцы ўжо проста гуляюць свае гульні, а беларускія лукашэнкаўскія спецслужбы гэта хутчэй як такі дадатковы рэсурс. Дзякуй, Павел. Мы з Павлом ще зараз вернемся ў гэту студыю, працягнем наш эфір, але закранем яшчэ одну тэму. На пачатак я хацеў бы таксама пералічыць, куды небяспечна ездзіць беларусам, якія асцерагаюцца пераследу з боку рэжыму. Пра гэта мы запыталіся днямі ў Алеся Міхалевіча, юрыста ў галіне міжнароднага права. Давайте паглядзім, паслухаем дакладней, што ён адказаў. Агульна ёсць краіны, дзе высокі ўзровень прававой культуры, дзе дакладна будзе экстрадыцыйны працэс, дзе беларускія спецслужбы адчуваюць сябе дрэнна, таму што ім там ніхто не дазволіць займацца свавольствам. Гэта краіны Еўразвяза, гэта Злучаныя Штаты, гэта Канада, Аўстралія,
Можам дадаць, не ведаю, там Японію, напрыклад, так, Сінгапур, так, але як бы агульна большасць краінаў, асабліва так званых цёплых бедных краінаў, гэта краіны вельмі небяспечныя, в якія б я крайне не раіў куды каго-нибудь ехаць. Краіны, в якія ні в якім разе нельга ездзіць, это так званыя краіны базы СНД. Это значыць Арменія, Азербайджан, Казахстан, Расія і так далее. Гэта тое, што сапраўды беларуса вельмі лёгка падаць у вышук, куды в базу можна патрапіць там праз один клік беларускага міліцыянта. А все астатнія краіны, так ці інакш, такія як Турцыя, Егіпет і так далей, яны з'яўляюцца небяспечнымі, але залежыць ад узроўня, на якім вас шукаюць. Безумоўна, калі гэта сур'ёзны палітычны актывіст, то такія краіны як Турцыя ці як Егіпет з'яўляюцца вельмі небяспечнымі, і там можа адбыцца все, што заўгодна. Мы выбачаемся за кепскі гук, спадзяёмся, што вы ўсё зразумелі. Калі не, заходзьце на сайт Свабода.орг, там ёсць тэкставая версія гэтага матэрыялу. Мы працягваем нашае выданне. Адным з інструментаў барацьбы з нязгоднымі Беларусі стаў спіс здраднікаў дзяржавы. Нядаўна яго папоўнілі сацыёлог, яшчэ адзін журналіст, праграміст, дагэтуль у ім былі вайскоўцы, музыка-бубнач, менеджер культуры, галоўны лекар санаторыю і нават ксёндз. Дэталі вы прачытаеце таксама на нашым сайце ў матэрыяле пад назвай «109 здраднікаў дзяржавы», за што беларусу абвінавачваюць у адным з самых сур'ёзных злачынстваў. А мы пераходзім да чарговай тэмы. Да, іншай тэмы нашага выдання. Яна датычыць здароўя Александра Лукашэнкі. Ён на гэтым тыдні заявіў, што прайшоў дэталёвае медычнае абследаванне, якое нібыта паказала, што ён цалкам здаровы. Давайте коротка паглядзім, як гэта было, і вяртаемся ў студыю з Паўлам Усавым. 2 дня, что они только не творили со мной. И даже в мозги залезли. Лукашенко прайшоў поўнае медычнае абследаванне. Першы раз паводле яго самога. Чым тады займаліся лекары Лукашэнкі цягам 31 году, калі ён толькі цяпер упершыню прайшоў поўны медычны агляд, пытае доктар Станіслаў Салавей. Я рад. Все нормально. Але афіцыйных звестак пра яго здароўе за 31 год амаль няма. Хоць паводле дактароў з белых халатаў праблемы ёсць. Дыябет, артроз левага каленнага сустава, праблемы зроку, мочакаменная хвароба, радыкуліт, ампутацыя пальца ступні. У дэмакратычных краінах все інакш. Там прэзідэнт краіны публічны пацыент. У ЗША і Францыі вынікі медычных аглядаў прэзідэнтаў публікуюць. У Польшчы абмяркоўваюць адкрыта і афіцыйна. Часам падрабязна, вага, ціск, нават залежнасці, бо гэта празрыстасць. Часам публікуюць дадатковыя звесткі. Напрыклад, калі ў Рэйгана выявілі паліп, пра гэта паведамілі афіцыйна. Звычайна ў справаздачах таксама пішуць пра магчымыя праблемы і шкодныя звычкі, як у Абамы з курэннем. А вось Лукашенко і Пуцін робяць усё наадварот. Публічна жалезнае здароўе. У рэальнасці медычная таямніца за 7 пячаткамі. Павел, вы таксама доктар, правда, не медычных навук, паліталагічных, так? Як вы ацэньваеце стан Лукашэнкі? Ніхто не можа ацаніць дакладна стан Лукашенка. Дастатковы дзеля таго, каб працягваць кіраваць краінай і утрымліваць сістэму стабільнасці. Гэта відавочна, і дзеля гэтага робяцца агляды. Пакуль Лукашенко ў стане хадзіць, пакуль Лукашенко ў стане крычэць на ўсіх селектарных сходах, перасоўвацца па Беларусі, гэта азначае, што ён пакуль што палітычна жывы. І гэтыя даследаванні маюць, як мне падаецца, выключна палітычнае значэнне, прадэманстраваць, што нягледзячы на відавочныя праблемы са здароўем, ён працягвае і будзе працягваць кіраваць, каб нехта не чакаў, як кажуць, не даждёцесь, што вось ён памрэ, бо здароўе і кепскае здароўе і чуткі пра кепскае здароўе дыктатара гуляюць дэстабілізуючую ролю унутры самой сістэмы, бо тады ўзнікаюць розныя групы, розныя спадкаемцы, рознае бачанне і разуменне, як будзе развівацца сітуацыя і развівацца сістэма. Адбываецца унутраная нестабільнасць і разгойданасць, што можа прывесці, канешне, да распаду сістэмы. Таму ў аўтарытарных краінах дэманстрацыя стабільнасці і функцыянальнасці дыктатара мае першаснае значэнне. Таму менавіта зараз былі праведзены даследаванні, таму менавіта Лукашенко сам агучыў фармальна вынікі гэтага даследавання, што ўсё добра. Ну і што не толькі 30-й, але яшчэ пасля 30-го году ён нібы будзе ў стане
функцыянаваць, каб не было нейкіх вонкавых ці знешніх спекуляцый. Ён гаспадар, ён кантралюе працэсы, і ён нікуды сыходзіць не збіраецца. Гэта саспакойвае атачэнне, гэта таксама прыводзіць да ўнутранай стабілізацыі, каб не ўзнікалі розныя цэнтры, якія лічаць Лукашенка слабым і гатовыя дзейнічаць дзеля таго, каб яго смесціць. Гэта таксама сігнал Маскве, што не будзе ніякага сцэнара кшталту сцэнара Назарбаева, і ў бліжэйшы час не будзе сцэнара кшталту Аліева, Гейдара Аліева напрыканцы 90-х гадоў. То бок ён застаецца гаспадаром. А як здароўе ўплывае ўвогуле здароўе дыктатара на сістэму, якой ён кіруе? Вы казалі пра чуткі, ну але рэальна. Ну, як толькі ён пачынае слабець, адразу двор атачэнне пачынае гуляць сваю ролю у палітычным сэнсе, у эканамічным сэнсе, у пераразмеркаванні рэсурсаў, як гэта было ў апошнія гады пры жыцці, напрыклад, Карымова, прэзідэнта Узбекістана, і як гэта было нават ужо пры Назарбаеве, калі розныя групы, розныя кланы пачынаюць змагацца за перспектыву пераразмеркавання ўлады. Для сістэмы гэта вельмі небяспечна. Ну, больш-менш стабільна адбыўся працэс перахода ўлады ва Узбекістане, там не было непасрэднага спадкаемца, як і літаральна тое ж самае адбылося ў Казахстане. Але там быў трыумвірат сілавікоў пасля смерці і сыхода Карымова. Урэшце рэшт перамог дзейсны прэзідэнт Мірзіёеў. Так, у Казахстане сітуацыя выглядала амаль так сама, як ва Узбекістане, без смерці толькі дыктатара, але ён перадаў Назарбаеву свае паўнамоцтвы. Гэта ўжо дэстабілізавала раўнавагу ўнутры сістэмы і прывяло да 22-го году. Памятаем, студзень 22-го году, закалоты, замешкі, нават да сённяшняга дня мы не маем поўнай інфармацыі той унутранай сітуацыі, якая ўзнікла у выніку барацьбы за ўладу. Там клан прыбліжаных да Назарбаева маладое атачэнне змагалася супраць Такаева. Гэта фактычна прывяло да крывавых разборак і ўвядзення войскаў КСОР у Казахстан. Для Лукашенка, ён гэта вельмі добра разумее, дэманстрацыя ўвесь час сілы, там секчы дровы, кудысьці паехаць на палігон, паляцець на верталёце, узяць у рукі стрэльбу, выкапаць яму, гэта ўсё дэманстрацыя сілы, фізычнай здольнасці. Дзеля таго, каб утрымаць сістэму, а яна знаходзіцца ў вельмі цяжкой сітуацыі. Пасля крызіса, нягледзячы на пэўную стабілізацыю, ўсё ж такі ёсць велізарныя праблемы. І недавер, вярнуць электаральную стабільнасць і падтрымку яму не ўдалося. Ўсё, што зараз адбываецца, гэта утрыманне ўлады выключна на сіле і на дэманстрацыі сілы, вось ягонай уласнай персанальнай фізычнай сіле і рэпрэсіях. І больш таго, вось гэтая дэманстрацыя сілы важна для янычараў Лукашенка, для вось гэтых сілавікоў, якія функцыянуюць і гатовы быць лаяльныя да сістэмы толькі пакуль ёсць фізычна спраўны кіраўнік. Як толькі гэтая фізічная спраўнасць будзе разлагацца, распадацца, то пачнуцца дэцэнтралізаваныя працэсы, сутычкі, канфлікты ўнутры, перш за ўсё, сілавікоў. Мы бачым, там ёсць і так на сённяшні дзень даволі сур'ёзныя супярэчнасці. Губазік КДБ, служба бяспекі прэзідэнта, свае ўласныя інтарэсы, свае ўласныя лідары. Пакуль што магчымасць Лукашенка утрымліваць пад кантролем гэтыя скрытыя, схаваныя канфлікты стабілізуе сістэму. До речі, у выходные, у суботу Лукашенко накіроўваецца ў Кітай, таксама пакажа свой стан здароўя, таму што все-таки пералёт не кароткі. Ён там возьме ўдзел у саміце шанхайскай арганізацыі супрацоўніцтва, ШАС скарочана. Давайте зараз паслухаем, што сам Лукашенко кажа пра значэнне гэтай арганізацыі, а пазней працягнем размову з Павлом. Для нас очень важно быть, как вы сказали, в этой семье. На заседании ШОС будет присутствовать больше 20 глав государств.
это, я вам скажу, ведущее государство в мире. И быть в этой семье не просто почетно, это, конечно, приятно, почетно, это вдохновляет любой народ, в том числе и белорусский, что их президент находится в этой солидной семье, давайте откровенно говорить, которая сегодня во многом определяет развитие. Развіцця чаго? Як вы думаеце, Павел, для Лукашэнкі вось гэта блеф, важнасць арганізацыі ШОС, ці ўсё ж такі сапраўды гэта штосьці вырашае? Ну, для яго это важно, той факт, што ён супрацоўнічае з Кітаем, што Кітай запрашае не толькі на саміт ШОС, але Лукашенко быў запрошаны на парад урачыстасці ў Кітаі, якія таксама ў верасні адбудуцца з нагоды вызвалення Кітая ад японскай акупацыі. І мы бачым, што, зразумела, што Беларусь у гэтай кампаніі выключна пешка. Для Лукашенка гэта дадатковы палітычны рэсурс, эканамічны частковы рэсурс, але перш за ўсё палітыка-ідэалагічны рэсурс, і магчымасць нейкія механізмы ўстрымання рэімперыялізацыі Расіі. Ён ўсё ж такі спадзяецца нейкім чынам збалансаваць вось гэты перахіл у бок Масквы Кітаем. Таму адносіны эканамічныя, палітычныя з Кітаем для Лукашенка важныя для ўласнай бяспекі. Канешне, другое пытанне, як і наколькі гэта яму удасца зрабіць, але тое, што вось такія межасабістыя сувязі ёсць, для яго вельмі важна. Але збольшага, канешне, і саміт, і потым парад, гэта палітыка, ўсё ў вектары палітыкі Кітая. Кітай становіцца моцным полюсам прыцягнення, гэта вось аўтарытарызму, антылібералізму, антызаходніх уплываў. З гэтай осью цяжка не дагаджацца, цяжка не прымаць факт існавання новай сілы, новага полюса, які прыцягвае няхай эканамічна слабыя дзяржавы, але дзяржавы і лацінскай Паўднёвай Амерыкі, і Афрыкі, і Азіі, і Кітай становіцца апірышчам для аўтарытарных рэжымаў па ўсім свеце. І гэта небяспечна, бо Кітай пачынае сваю геапалітычную гульню, пашыраць сваю прысутнасць, і Беларусь гэта таксама сфера прыярытэтаў геапалітычных інтарэсаў, ужо не эканамічных, а геапалітычных інтарэсаў Кітая. Даволі актыўны Кітай становіцца ў Расіі, у фінансавай сферы, у іншых эканамічных галінах, у дэмаграфічных аспектах. Кітай пачынае ўжо каланізаваць Сібір і далёкі ўсход. І прасоўванне сваіх інтарэсаў у Еўропе, у тым ліку праз Беларусь, гэта фактычна такое заплечча еўрапейскае ў сэнсе геапалітычным, геаграфічным Кітая ў Еўропе. І нават калі б адбыліся дэмакратычныя змены у Беларусі, вось з залежнасцю і з уплывамі Кітаю таксама ў Беларусі прыйдзецца лічыцца. Давайте мы зараз зменім тэму, паговорым пра сітуацыю на мяжы, але не з Кітаем. Лукашенко пакуль беспраблемна даляціць да Кітая. Тысячы беларусаў будуць чакаць прынамсі на беларуска-польскай мяжы. Сёння у электроннай мяжы на выезд Беларусі ў Польшчы чакала амаль 4000 аўтамабіляў. Упершыню за 2 тыдні іх колькасць зменшылася ніжэй 4000, здаецца, там было 3995. Таксама зараз у чарзе стаяць 13 аўтобусаў. На літоўскай мяжы на пераходзе Беняконі і ў Каменным Логу па 290 легкавых аўтамабіляў. І пра сітуацыю на мяжы з Польшай у Берасці я паразмаўляў з былым супрацоўнікам берасцейскага аблвыканкаму Арцёмам Бруханым, спікерам Коордынацыйнай рады. Перад нашым эфірам я папрасіў яго пракаментаваць словы людзей, якія стаяць у чарзе. Многія з іх кажуць пра тое, што рух запавольвае нібыта польскі бок і робіць гэта наўмысна. Глядзіце, гэтае пытанне, гэты наратыў, ён даволі часта рэтранслюецца як прапагандай, і ўвогуле давайце сыходзіць з таго, што беларускі бок працуе даволі хутка, праходзяць мяжу там у дзень 500 аўтамабіляў. Таксама польскі бок прапускае тыя ж 500 аўтамабіляў. Яны не могуць, прапускная спасобнасць такіх пагранічных пераходаў, яна прыкладна там 400-500 аўтамабіляў і фактычна з'яўляецца. Зразумела, польскі
беларускі бок даглядае усе аўто, які ўязджаюць, бо геапалітычная сітуацыя, навучанні, увогуле адносіны паміж дзяржавамі, яны не лепшым бокам, не лепшым чынам складаюцца. Але казаць пра наўмыснае зацягванне, наўмыснае жаданне перакрыць мяжу, гэтага няма. Мне падаецца, хутчэй проста больш працэдур і больш дагляду адбываецца не таму, што хочуць беларусам дрэнна зрабіць, а таму, што такая сітуацыя складваецца ў сферы бяспекі, на жаль. Людзі зарабляюць грошы, па суткам здаюць кватэры, кошты ўзрослі на гэтай кватэры. Ну, я ўжо такі тэзу казаў неаднойчы, мяжа — гэта заўсёды бізнес. І гэты бізнес, ён зараз працвітае. Але ў жніўні, дарэчы, заўсёды, колькі я памятаю, былі пытанні з мяжой. Нават у тыя часы, калі адносіны паміж Беларусью і Польшай былі даволі добрыя, бо шмат людзей едзе у Польшу потым, каб паляцець у нейкія там іншыя краіны ў адпачынак. Гэта заўсёды. Ну, то бок тэхнічна, ціск ідзе на вось гэты памежны пераход. І яшчэ ў тыя часы шмат расіян ехала ў Еўропу праз пераход Брэст-Тырэсполь, таксама былі чэргі вялікія. Таму сітуацыя была заўсёды няпростая ў жніўні, у пачатку верасня, але потым яна становіцца трохі прасцей, і зноў пад святы ўжо зімовыя зноў адбываецца гэтая сітуацыя, гэтыя чэргі ўзрастаюць. Але зараз, як ужо казаў, з-за таго, што фактычна адзін памежны пераход працуе вось такімі магчымасцямі, ну гэта проста павялічваецца ў 2-3 разы нагрузка на яго. І яшчэ одно пытанне Арцёму Брухану пра тое, ці існуе інструмент, каб аблегчыць сітуацыю на мяжы. Самы просты інструмент, як ужо казаў, палітычны. То бок зрабіць з боку рэжыма Александра Лукашэнкі даволі зразумелыя, простыя крокі. Першы крок — гэта вызваліць Анджэя Пачобута. Другі крок — спыніць міграцыйны крызіс і гібридную агрэсію на межах Еўрапейскага Саюза, у першую чаргу дачыненне да Польшы. Гэта можа змяніць сітуацыю ў лепшы бок, тады і памежныя пераходы могуць быць адчынены. Ну і, канешне ж, змяніць антыпольскую рыторыку і такую агрэсіўную рыторыку вайсковую. Але апошнім часам, дарэчы, мы бачым, што тое, што ім нічога не каштуе казаць пра тое, што мы не хочам нападаць на суседнія краіны, яны пачалі гэта рабіць. Нават вучэнне «Захад 2025» — гэта выключна абарончае вучэнне, са словаў Вольфовіча. Я сумесна з Павлом Павловичем Латушкам і Павлом Барковскім мы хадзілі ў польскі МЗС на сустрэчу, абмяркоўвалі розныя пытанні, у тым ліку узнялі пытанні гэтых чэргаў, каб польскі бок таксама захвоціць нейкім чынам, можа быць, сапраўды забяспечыць больш быструю працу, ці, магчыма, нейкія паслабленні зрабіць, але гэта як кажуць, на рашэнне польскага ўраду, мы на іх не ўплываем, толькі можам прасіць у гэтым кантэксце. Што тычыцца беларусаў, я бы адное, што пасаветаваў, магчыма, гэта не самае лепшае тое, што людзі хочуць пачуць, але калі вы прыехалі на мяжу і стаіце ў чэргах, вы ведаеце, што на адзін дзень, 1-2 дні можа затрымацца, съездите у Брестскую крэпасць, сходите ў музей Берасці, правядзіце час на вуліцы Савецкай, можа хтосьці з вашых знаёмых у Брэсце жыве. Калі едзеце, можа затрымацца напрыклад, у Косава, схадзіць у палац Пуслоўскіх, у Ружаны, знаёміцца з нашай спадчынай. Ну, можа быць, гэта не самае тое, што людзі хацелі пачуць, але у тым ліку, я думаю, што гэта важна, каб наш унутраны турызм і гэты наш патрыятызм нашай спадчыны, ён таксама пра гэта не забываць у сваіх практычных і паўсядзённых дзеяннях. Просто калі вы едзеце на адпачынак, напрыклад, у Іспанію ці там кудысьці яшчэ, ці проста хочаце пабачыцца сваімі роднымі блізкімі. Але глобальна мы разумеем, што зараз людзі паўплываць на палітыку рэжыму не могуць, заклікаць там да нейкіх там скаргаў і гэтак далей у гэтым накірунку я бы не стаў, каб небяспеку для людзей не ствараць. Але я спадзяюся, што наша праца па дыпламатычнаму тым ліку ціску і супраца з нашымі партнёрамі ў Еўропе прывядзе да таго, што адкрыюцца іншыя магчымасці для людзей і іншыя пагранічныя пераходы. Але гэта не сёння, не заўтра. Гэта быў Арцём Брухан, былы супрацоўнік берасцейскага аблвыканкама, спікер
каранцыйнай рады, а мы вяртаемся да размовы з Паўлам Мусавым. Павал, гэты пераход на мяжы з Польшчай, практычна ўсе, апрача гэтага аднаго берасці, закрылі пасля прысуду Анджэя Пачобуту і таксама пасля вось гэтай сітуацыі на мяжы з мігрантамі з Блізкага ўсходу. На вашу думку, у каго знаходзяцца ключы зараз, каб гэтыя памежныя пераходы адкрыць, і каб нарэшце беларусы нармальна, ну як людзі кажуць, так, ездзілі ў Польшу і далей на захад праз Польшу? Ну, тут не толькі ў гэтым пытанні, тут яшчэ пытанне таго, што Літва зачыніла, па сутнасці, усе пераходы для індывідуальнага транспарту. І калі раней шмат беларусаў на ўласных аўто маглі праязджаць у еўразвяз праз Літву і Латвію, то зараз гэтай магчымасці няма. І ўсе патокі скіраваліся праз Польшчу, менавіта на ўласным транспарце. А мы ведаем, што Літва забараніла беларусам, машынам з беларускімі номерамі, як і расійскімі, і Латвія, і Эстонія ўязджаць на іх тэрыторыю. Таму пытанне, перш за ўсё, канешне, да літоўцаў, яны гэта ўсё абмеркавалі, яны гэта ўсё матывавалі тым і тлумачылі, што гэта выключна для бяспекі уласнай, хаця наўрад ці проста беларусы на сваіх машынах ствараюць нейкую небяспеку. І, канешне, польскія памежнікі на адным пераходзе не спраўляюцца з такім транспартным потокам, гэта стварае калапс. І я лічу, што ключы ад вырашэння гэтых праблем па баку ўсіх трох краінаў. Толькі мы бачым, што добрай волі няма ні з таго, ні з іншага боку. І калі раней еўрапейскі звяз, у тым ліку нашыя суседзі Польшча і Літва дэкларавалі, што мы з простымі беларусамі і што вайна з рэжымам не адаб'ецца на лёсах беларусаў, у тым ліку імігрантаў, ну то зараз, на жаль, беларусы сталі аб'ектам гэтых ваенных, палітычных, эканамічных дзеянняў і на сябе адчуваюць наступствы. Ну, за ўсё гэта так адбываецца, што церпяць-то простыя людзі, бо на рэжыме гэта ніяк не адбіваецца, і на Лукашенка ніяк не адбіваецца, таму мне падаецца, што пэўныя крокі добрай волі ў дачыненні да беларусаў для праяўлення нейкай салідарнасці і кампрамісу павінны быць з боку Літвы і Польшчы. Я не думаю, што яны будуць, але я не чакаю, што Лукашенка пойдзе на саступкі, хаця былі прапановы з боку беларускай чыгункі і да польскіх партнёраў, і да літоўскіх вярнуць чыгуначнае спалучэнне. Гэта, мне падаецца, самы лепшы крок. І дадам, што спалучэнні пасажырскага транспарту былі спынены не з прычыны сітуацыі ў Беларусі пасля 2020 году, а з прычыны ковіду. І я думаю, што гэта быў бы добры крок для зняцця напружанасці, бо іншых метадаў на сённяшні дзень няма. Трэба разумець, што ёсць альбо вайскова-палітычныя метады ўздзеяння, татальная вайна, ізаляцыя Беларусі, альбо палітычныя, пошук нейкіх кропак спалучэння, прынамсі, каб палепшыць сітуацыю з беларусамі. І тут я думаю, што варта было б рэагаваць пазітыўна з боку польскага, літоўскага ўраду, але мы ведаем, што адказ атрыманы, што ні польскі бок, ні літоўскі не жадае размаўляць на гэтую тэму, пакуль не палепшыцца сітуацыя на мяжы, а яна не палепшыцца, гэта трэба таксама разумець. І такім чынам мы ў тупіку, у цукцвангі. Лукашенко не будзе ісці на саступкі, не гледзячы там на дыялогі, яшчэ нешта. Але, Павел, чаму ён не вызваліць нават Анджэя Пачобута, аднаго чалавека, для Польшчы вельмі важна? Я памятаю, калі закрывалі гэтыя памежныя пераходы, быў матэрыял, магчыма, нават на свабодзе, і людзі на мяжы, которых мы апытвалі, яны не разумелі, хто такі Анджэй Пачобут, яны яго не ведалі. Што каштуе Лукашенку вызваліць гэтага аднаго чалавека? І так яго вызваліць пры умове, што ён выйдзе ў Польшчу. Я шчыра, так, ён вызваліць пры умове, што ён выйдзе ў Польшчу. І тут я ўжо кажу, што гэта ўжо такі псіхалагічны склад Лукашенка. Можна было проста нават перавесці Андрэя Пачобута на іншы рэжым. Там на хатні арышт, як гэта было зроблена з Анжэлікай Борыс. Вось хатні арышт паказаць, прадэманстраваць польскаму боку, што так, мы гатовы на нейкія дзеянні, на нейкі кампраміс. Але, відавочна, для Лукашенка гэта
такі сур'ёзны псіхалагічны бар'ер, пайсці на які ён не можа, хаця вызваліў Ціхановскага. Тут уже можна спрачацца по-рознаму, з якой мэтай, так, што за гэтым нахавалася, вось для налажвання нейкіх пазітыўных адносінаў з адміністрацыяй Трампа ён вызваліў Ціхановскага, гатовы далей вызваляць. А тут мы бачым ужо нейкая такая даволі сур'ёзная псіхалагічная неўспрыняццё Польшчы, такі ўжо неадэкватны падыход да гэтага. Другі момант, таксама, які, мне падаецца, даволі важны ў гэтай сітуацыі, гэта тое, што сітуацыя на мяжы польска-беларускай, літоўска-беларускай, гэта элемент гібриднай вайны Расіі. Тут Лукашенко не мае нічога да дадання ўплыву, бо можна было б ужо даўно прыбраць гэтых мігрантаў, але мы бачым, што яны ідуць. Гэта не толькі ўжо шантаж, бо ён уже сябе вычарпаў, калі мы кажам пра шантаж з дапамогай мігрантаў, а гэта ўжо працяг все ж таки дзеянню Расіі. І тут Лукашенко ўжо бяссільны што-либо, што заўгодна зрабіць, маневраваць і гэтак далей. І тут абсалютна згодны. Вельмі цяжка рацыянальна патлумачыць, чаму проста хаця б не зрабіць першы крок і не перавесці Андрэя Пачобута хаця б на хатні арышт, на хатняе ўтрыманне, і потым нейкім чынам, калі так важна, каб ён выехаў, нейкім чынам вывесці яго за межы Беларусі. Таму мне цяжка даць дакладны адказ, я паспрабаваў з розных бакоў гэта патлумачыць, чаму такая тупіковая абсалютна сітуацыя. І мне падаецца, што ўсё ж такі яны таксама чакаюць, што палякі павінны зрабіць нейкі першы крок, нейкія там санкцыі зняць, неяк спрасціць сітуацыю. Але я не думаю, гэта ўсё другаснае. То бок, калі Лукашенко хацеў распачаць нейкую больш шырокую маштабную гульню, то можна было просто вызваліць Пачобута, няхай бы ён нават застаўся ў Беларусі, бо, як вы добра сказалі, ніякай пагрозы індывідуальна ён не ўяўляе, хаця, магчыма, для таго боку прынцыпова, каб Пачобут падпісаў нейкае прашэнне, чаго, уласна, Пачобут рабіць не збіраецца і заўсёды гэта дэклараваў. Таму тут абсалютна ідыёцкая сітуацыя, як агульна зусім, што мы назіраем, тут нейкага рацыянальнага тлумачэння проста не можа быць. Польскі бок таксама вуснамі міністра замежных справ Радслава Сікорска, здаецца, там тыдзень ці амаль 2 тыдні таму адмовіўся ад дыялогу, который накіравала МЗС Беларусі. На вашу думку, чаму так сталася? Я думаю, што гэта таксама такое ўжо прынцыповы падыход, хаця варта ў такой сітуацыі, калі ніякія іншыя метады не працуюць, а я падкрэслю, так, можна не размаўляць з Лукашенком, можна на яго ціснуць, але гэта не зменіць сітуацыю, не палепшыць сітуацыю, перш за ўсё, для беларусаў. Адзіным тут два магчымых варыянта, альбо абсалютна палітычна-вайсковы, але там не ўварванне, вайна, і мы знаходзімся зараз на стадыі такой палітычна-дыпламатычнай вайны. Тут яшчэ сваю ролю гуляе Расія, але гэта можа цягнуцца доўгія гады. Калі мы жадаем, ёсць нейкая мэта зварушыць сітуацыю, такую тупіковую з мёртвай кропкі, то я лічу, што нейкія, хаця б там кулуарныя кантакты, рэакцыі, якія ўплываюць на гуманітарную сітуацыю ў Беларусі і для простых беларусаў маюць значэнне, то на такія крокі варта ісці, і тым больш на такія крокі, якія б маглі б паспрабаваць спрычыніцца да эскалацыі сітуацыі на мяжы. Калі б яны мелі пэўны вынік, без таго, каб пачаць гэтую размову, мы не будзем пэўныя, будзе гэта мець вынік ці не будзе, то, канешне, сітуацыя будзе далей крытычнай, эскалацыя будзе нарошчвацца. Дзякуй вялікі, Павел. Я нагадаю нашым гледачам, што сёння маім госцем быў Павел Усаў, палітолог. Мы працягваем нашае выданне, але ўжо без Павла. У нас яшчэ ёсць дзве тэмы для вас. Пераходзім зараз да чарговай тэмы. 1 верасня дзень ведаў, беларускія дзеці вяртаюцца ў школы. Пра гэтае свята і сістэму адукацыі ў Беларусі я пагаварыў сёння
з Натальяй Крапіневіч. Яна была прызнаная ў 2023 годзе настаўніцай году Беларусі, а ў канцы мінулага году Наталья мусіла пакінуць Беларусь, паколькі напрыканцы 24 года меўся адбыцца суд супраць яе, які датычыў онлайн-пікетавання. Гаворка ідзе пра размяшчэнне чырвонага-белага сцягу ў сацыяльных сетках. Я спытаўся ў Наталі, ці 1 верасня ўсё яшчэ для яе свята. Канешне, гэта для мяне свята, заўсёды было святам. Я 1 верасня заўсёды слёзы амаль стрымлівала. І зараз таксама гэта будзе для мяне такім святам. Ну, вы уже не жывяце, я не ведаю, больш чым паўгода, так, у Беларусі. І шкада вам, што вы не прысутнічаеце на нейкай урачыстай лінейцы 1 верасня, ці не? Справа в тым, што я буду прысутнічаць на лінейцы урачыстай, і ў гэтым годзе, так, у Польшчы амаль 8 месяцаў, але я з 1 верасня працую ў школе ў Польшы, ў Варшаве. Віншуем вас, як, віншаваць вас, не так, віншаваць? Так. Дзякую вялікі. Скажыце, ці вы самі ўжо зразумелі розніцу паміж беларускай і польскай сістэмай, якія плюсы і мінусы ў абодвух? Ну так, канешне, і нават мне прапанавалі весці якісь блог такі, каб такі адрозненні для людзей, так апавесці. Ну, калі я прыйшла да школы, то мне зрабілі такую экскурсію, і я нават у настаўніцкім пакоі заўважыла, што ёсць такое мяшканне невялічкая, такая маленькая кухонька, там ёсць і стол, і халадзільнік, і мікравалновка, можна што-то з'есці, так. І я памятаю тыя часы, калі нам забаранялася настаўнікам у Беларусі харчавацца, так, у школе. А паміж адукацыйнымі сістэмамі бачыце вы нейкую істотную розніцу? Канешне, это вельмі істотная розніца, так. І ў самім такім арганізацыі адукацыйнага працэсу, і магу сказаць, што па сваім прадмеце я таксама бачу вялікую розніцу. Такая польская матэматыка, яна больш практыка-арыентавана, усе заданні тэкставыя, прыклады, они взяты з жыцця, взяты з штодзённай справы. Вось. А у нас такая больш такая аналітычная, я б сказала, такая больш незразумелая, арыентаваная толькі на завучванне тых формулаў, рашэнне прымераў, прыкладаў. То я бачу вялікую такую розніцу і па сваім прадмеце таксама. Ну, але перавагу беларускай сістэмы вы бачыце ў нечым ці не? Так, я могу дакладна сказаць, што запрос бацькоў, з якімі я тут стыкаюся і з вучнямі, якіх працую, такі запрос ёсць именно на беларускую матэматыку, бо яна такая больш навуковая, яна больш такая шырокая, і нават дзеці, я заўсёды пытаюся, калі, у якім класе ты пераехаў у Польшу, і чым гэта пазней адбылося, 5, 6, 7 ці 8 клас, то нашы вучні маюць вялікую фору перад тымі, хто прыехаў раней. Вы, пэўна, бачылі, у Беларусі таксама там нейкія змены адбываліся, ну, можа, касметычныя, некаторыя называюцца, напрыклад, тэлефоны нельга выкарыстоўваць, у тым ліку настаўнікам. Як вы думаеце, гэта неяк паспрыяе вучэбнаму працэсу? Ну так, я читала, конечно, про эти змены. Ведаеце, што там частка гэтых змен, яна ўжо існавала не першы год, але я так разумею, што ў гэтым годзе будзе больш такі кантроль за гэтымі выкананнем. Тое і датычыцца тых жа і сотовых тэлефонаў. Яны забаронены былі, але ў гэтым годзе яны будуць асобна ўжо арганізавана іх у мяшканні ў нейкім, у сейфах іх яны будуць знаходзіцца, так, забаронена поўнае карыстанне. І што мне удручае, тое, што забаронілі карыстацца тэлефонамі і настаўнікам. Но, напэўна же, настаўнікі не будуць размаўляць па тэлефоне на працягу уроку, але тыя онлайн-інструменты, да, платформы настаўнікаў пазбавілі магчымасцю карыстацца імі. Вось гэта такое гарчае. Яшчэ з такіх зменаў тое, што 3-й урок фізкультуры ўводзіцца, але ён заўсёды быў, ён называўся проста час здароўя і спорта.
і на ім проста не ставіліся адзнакі, а так ён заўсёды ўжо апошнія годы. Ну, тое, што памятаю, вот. Тетяна, і апошняе, а вот вы шчыра, калі б мелі выбор працаваць у той школе, дзе вы працавалі ў Ляхавічах, так, і ці працаваць зараз, як разумею, у Варшаве, што б вы самі абралі для сябе? Ведаеце, гэта ўжо цяжкае для мяне пытанне. Напэўна, яшчэ пару месяцаў назад я бы адказала, што я бы хацела застацца ў Беларусі і працаваць там, дзе я працавала, з тымі людзьмі, з якімі я працавала. Але за гэты час многае для мяне змянілася. І я нават зараз скажу, што Варшава гэта лепшае, што адбылося ў маім жыцці. І я бачу розніцу. І напэўна, я больш скланяюся к таму, чтобы адказаць не. Я б хацела зараз працаваць тут і жыць. Гэта была Наталья Крапіневіч, настаўніца года Беларусі 2023, а ад 1 верасня ўжо і польская настаўніца. Мы пераходзім да іншай тэмы. Пасля 2020 году тысячы беларускіх дзяцей апынуліся ў вымушанай эміграцыі. Толькі ў Польшчы ў мінулым навучальным годзе вучылася 31 тысяча беларускіх дзяцей. Дзе і як за мяжой можна атрымаць адукацыю па-беларуску і з беларускім зместам? Пра гэта ёсць матэрыял на нашым сайце пад назвай «Ад Вільні да Паўночнай Караліны». Расказваем пра беларускія школы за мяжой. А мы зараз пераходзім да апошняй тэмы нашага сённяшняга выдання. Ініцыятыва «Мальдзіс» выкупіла франкамоўнае выданне «Великае майстэрства артылерыі» Казіміра Семеновича, надрукаванае ў Амстэрдаме ў 1651 годзе. Чым унікальная гэтая кніга? На чые грошы яе купілі і што з ёй будуць рабіць у будучыні? Пра гэта расказаў кіраўнік ініцыятывы «Мальдзіс» Павел Мацукевич. Ну, таму што, па-першае, сама кніга, яе можна лічыць сапраўдным навуковым помнікам сусветнага значэння. Бо гэтай кнігай карысталіся амаль ва ўсёй Еўропе, ва ўсіх краінах і карысталіся шмат стагоддзяў. Тое, што ў ёй напісана, шмат таго, што ў ёй напісана, актуальна, застаецца актуальным і па сёння. Бо сам Казімір Семенович, яго можна аднесці да самых адукаваных людзей тых часоў, самых эрудаваных, да тых людзей, якія апярэджваюць свой час. І Семенович, у прыватнасці, ён шмат у чым апярэдзіў свой час на стагоддзі. Ён з'яўляецца фактычна, згодна з гэтай кнігай, вынаходнікам шматступенчатых ракет, без якіх складана уявіць сучаснае, нават сучаснае касмічнае ракетабудаванне. Ён з'яўляецца вынаходнікам трохвугольнага крыла, без якога складана уявіць самалёты і ваенныя знішчальнікі. Гэтая кніга фактычна на той момант, калі яна была створана, успрымалася як учебнік па артылерыі і піратэхніцы і, адпаведна, карысталася вельмі вялікім камерцыйным попытам. Менавіта таму перакладалася на розныя еўрапейскія мовы. Арыгінал выйшаў на лацінскай мове ў 1650 годзе ў Галандыі. Потым у 51-м з'явіўся франкамоўны пераклад, і вось якраз франкамоўны пераклад быў намі і набыты. Героямі гэтага набыцця, сапраўднымі героямі гэтага набыцця з'яўляюцца прыватныя беларускія ахвярадаўцы. Гэта Павел Данейка, гэта Іван Шыла і яшчэ некалькі чалавек, якія пажадалі, каб іх імёны не публічыліся. Вось. Цікава, што імя, і у Беларусі Казімір Семенович лічыцца, у сучаснай Беларусі лічыцца выбітным навукоўцам, і фактычна зараз адбываюцца працэсы, якія сведчаць аб тым, што ягонае імя, ягоныя вынаходніцтвы, яны як бы вяртаюцца ў беларускі кантэкст. Вось каля Акадэміі навук Беларусі ў Мінску усталяваны помнік, завецца «Залатое кола», там 6
6 навукоўцаў, якіх Беларусь лічыць найвыбітнейшымі навукоўцамі Беларусі, і сярод іх якраз Казімір Семенович. А мы дэкларуем свой намер традыцыйна перадаць і гэтую вынаходку, таксама гэты артефакт у Беларусі, у прыватнасці ў Віцебскі краязнаўчы музей, бо па меркаваннях гісторыкаў Казімір Семенович нарадзіўся дзесьці, ну, яго можна лічыць віцебскім. Вось. Сам ён менавіта і ў гэтай кніжцы лічыў сабе літвінам, падпісаўся ў прадмове як літоўскі рыцар. І гэта якраз адметнасць, гэтая прадмова да гэтай кнігі, яна была напісана і мэтанакіравана менавіта для франкамоўнага выдання, і гэтая прадмова лічыцца апошнім сведчаннем жыцця гэтай выбітнай асобы, якая, між іншым, яднае нашу краіну і наш народ з Літвой, Польшай і Голландыяй. Это наша супольная гістарычная постаць. Гэта быў Павел Мацукевич, былы беларускі дыпламат, кіраўнік ініцыятывы «Мальдзес». І на гэтым наше выданне сёння завяршаецца. Дзякуй за тое, што вы былі разам з намі. Для вас працаваў у празе Дзмітрый Гурневіч. Бывайце і заставайцеся са свабодай.